У Брэсце прайшоў першы беларуска-харвацкі эканамічны форум. Прадстаўнікі абодвух бакоў абмеркавалі магчымасці супрацоўніцтва ў розных накірунках. З падрабязнасцямі Юрый Печур. Аб сустрэчы на ўзроўні старшыні брэсцкага аблвыканкама яшчэ загадзя прасілі госці і асноўны ініцыятар гэтага эканамічнага двухбаковага мерапрыемства экс-прэзідэнт Харватыі Степан Месіч. Асноўная мэта дыялогу – рэальныя крокі развіцці гандлёва-эканамічных зносін паміж дзвюмя краінамі. И я более чем уверен, что вот первый такой белорусско-хорватский экономический форум, который сейчас у нас проходит, он даст очень серьезный импульс для долгосрочного взаимодействия между нашими регионами. Со 126 краінамі свету на сёння гандлюе Брэсцкая вобласць. Прадукцыю 300 прадпрыемстваў рэгіёна добра ведаюць у блізкім і далёкім замежжы. А вось з Харватыі пакуль што тавараабарот за 9 месяцаў бягучага года склаў усяго $1 мільён, што вельмі мала зыходзячы з існуючых патэнцыялаў. Аб іх ішла размова на сустрэчы. Прадстаўнікі бізнесу гэтай балканскай краіны расказалі аб сваіх прадпрыемствах і магчымасцях супрацоўніцтва ў сферы будаўніцтва, турызму, хімічнай лёгкай прамысловасці, інфраструктуры, дарог. Что касается таких вот вопросов, которые взаимодействие с предприятиями, там по торговле и так далее, это в наших силах, и у нас для губернатора, президента все возможности, полномочия, чтобы можно было решать эти вещи на местах. Сумесная работа ўжо пачалася. Падчас візіту дэлегацыі Харватыі пройдуць двухбаковыя сустрэчы паміж кіраўнікамі прадпрыемстваў Брэсцкай вобласці бізнесменамі, што павінна прынесці рэальныя пагадненні аб супрацоўніцтве. Если говорить о результатах форума, было вчера на форуме проведено достаточное количество встреч. Уже вчера наши представители бизнеса забирали прямо с форума хорватских коллег своих, вывозили на предприятия, показывали им те возможности, куда можно инвестировать. И я хочу сказать, что сегодня эта работа продолжается. Юрий Печур, Александр Севицкий, областные новины, Брест.